МЗС Польши прокомментовала затрыманне ў Беларусі свайго грамадзяніна Гжегажа Гавела. Намеснік міністра ведомства Рафал Басацкі назваў абвінавачанні ў бок паляка сфальсіфікаваную гісторыяй альбо правакацыяй. Вядома, гэта можа быць правакацыя, гэта можа быць выдумкай. Мяне не здзіўляе, што беларусы зноў спрабуюць падарваць польска-беларускія стасункі правакацыямі. Калі яны робяць такія рэчы, гэта таксама пра нешта кажа. Яны пасылаюць сігнал, гэта дрэнны сігнал. 27-гадовага брата кармеліта з Кракова Гжегажа Гавела затрымалі днямі ў Лепелі. На дзяржаўным тэлебачанні паказалі гэтак званую аперацыю сілавікоў. Прапагандысты называюць Гавела польскім шпіёнам. Маўляў, той здабыў сакрэтныя дакументы вучэнняў Захад-2025. Тыя яму перадавалі за некалькі хвілінаў да затрымання. Акрамя брата кармеліта, КДБ справаздачыліся і пра затрыманне грамадзянаў Беларусі, якія нібыта дапамагалі паляку. Перадавалі яму звесткі пра вайсковыя аб'екты і супрацоўнікаў контрвыведкі. Пры гэтым, паводле прапагандыстаў, за такую інфармацыю беларусы атрымлівалі грошы, а таксама каву і шакаладкі.